Кажем чорны квадрат, думаем Малевіч. Кажем Малевіч, думаем пра чорны квадрат. А што яшчэ, акрамя знакамітай карціны, вы ведаеце пра нашага авангарднага земляка? Калі згадаеце творы і вытрымкі з біяграфіі мастака, віншуем. Калі не, слухайце. Біяграфія Казіміра Севярыновіча Малевіча – тэма настолькі ж загадкавая і супярэчлівая, як і творы, што выйшлі з-пад ягонай лёгкай рукі. Сярод постсавецкіх навукоўцаў ідзе цэлая вайна за права лічыць Малевіча сваім земляком. Па адных звестках ён нарадзіўся ва ўкраінскім Кіеве, па іншых – у беларускім Копалі. Але тое, што гэты мастак заснаваў новы кірунак у абстрактным мастацтве – супрэматызм, даследчыкі заяўляюць адназначна. І нарадзілася ягонае дзецішча на беларускіх землях падчас першай сусветнай вайны. Пра беларускія карані мастака адкрыта заяўляе і сваяк Казіміра Ігар Малевіч у сваёй кнізе «Казімір Малевіч. Узыходжанне на крыж лёсу». Малевіч паходзіць з сям'і шляхціца Севярына Антонавіча, паходжанне якога яшчэ адна нагода для спрэчак. Адныя кажуць, што той быў палякам, іншыя – украінцам. Згаданы Ігар Малевіч звяртае ўвагу на сувязь старэйшага Малевіча з самім Каліноўскім. Нібыта, праз гэтую сувязь Малевічы і былі вымушаны збегчы на ўкраінскія землі. Па афіцыйных звестках бацька Малевіча працаваў кіраўніком цукровага завода, а маці была хатняй гаспадыняй. Казімір стаў першынцам у будучай вялікай сям'і Малевічаў. Пасля з'явіліся яшчэ 4 браты і 4 сястры. З малых гадоў Казімір прагнуў мастацтва, але калі табе пашчасціла жыць у вялікай сям'і ў статусе старэйшага сына, зразумела, пра кар'еру мастака можна і не марыць. Трэба грошы зарабляць. Таму ў 1894 годзе Малевіч скончыў 5 класаў агранамічнага вучылішча, але адначасова з гэтым наведваў мастацкую школу. У 1896 годзе сям'я Малевічу пераехала ў Курск. Там ён стварыў гурток аматараў мастацтва і служыў дробным чыноўнікам, зарабляючы грошы на вучобу ў Маскве. Але паступіць у маскоўскую мастацкую вучэльню не атрымалася нават з 3 спробаў. Жывапісу, скульптуры і дойлідству Казімір Малевіч вучыўся ў студыі Фёдара Рэрберга. У 1907 годзе адбыўся першы ўдзел у выставе Маскоўскага таварыства мастакоў, дзе акрамя работ Малевіча былі прадстаўленыя карціны Кандзінскага. Пасля гэтага Малевіч уваходзіць у групу «Алмазны нож» і ўзначальвае рускі рух кубізму. У 1913 годзе пабачылі свет першыя карціны Малевіча ў спецыфічным стылі, які ён назваў «супрэматызм». У новых кампазіцыях ён цалкам адышоў ад адлюстравання натуральных рэчаў і з'яў, адмовіўся ад сюжэтнасці. У 1915 годзе Малевіч піша свой самы знакаміты твор «Чорны квадрат». Выставляючы яго ўпершыню ў Пецярбургу, Малевіч павесіў карціну на кут, дзе звычайна вісяць абразы. Публіка адразу ж падзялілася на прыхільнікаў новага мастацтва і хейтараў. А ў траўні 1917-га Малевіча абіраюць у Савет Маскоўскага прафесійнага саюза мастакоў-жывапісцаў. У жніўні ён становіцца старшынёй мастацкай секцыі Маскоўскага савета салдацкіх дэпутатаў, займаецца асветніцкай працай, распрацоўвае праект Народнай акадэміі мастацтваў. У лістападзе Малевіча прызначаюць камісарам па ахове помнікаў даўніны і членам камісіі па ахове мастацкіх каштоўнасцяў. У 1920-е гады з дапамогай прасторавых кампазіцый, так званых архітэктонаў, Малевіч вывучае пластычнае мастацтва, стварае праекты пабытовых рэчаў, малюнкі для тэкстыля і іншае. Дарэчы, Казімір Малевіч працаваў над афармленнем першай пастаноўкі «Містэрыі Буф» Уладзіміра Маяковскага. Зразумела, што ў Віцебску сапраўдным цэнтры тагачаснага мастацтва не маглі не заўважыць маладога перспектыўнага мастака. Выкладчык віцебскай школы, графік Лазар Лісіцкі, асабіста ўгаварыў Малевіча пераехаць у Віцебск. Марк Шагал, які на той момант кіраваў народнай мастацкай вучэльняй, вылучыў Малевічу персанальную майстэрню. Даволі хутка вакол новага прафесара складваецца група адданых вучняў. На базе вучэльні Малевіч стварыў авангарднае аб'яднанне «Уновіс», што ў перакладзе азначае заснавальнікі новага мастацтва. Яго сімвалам стаў чорны квадрат, які насілі нашытым на рукаве. У Віцебску не толькі выкладалі жывапіс і архітэктуру. Тут арганізоўвалі выставы, абмяркоўвалі філасофскія пытанні, нават ставілі спектаклі, у тым ліку супрэматычны балет. Яго можна лічыць першым у свеце перформансам. І якраз у гэты перыяд Малевіч практычна не стварае карцін, затое піша тэарэтычныя работы. У 1922 годзе ён скончыў сваю галоўную тэарэтыка-філасофскую работу «Супрэматызм. Свет як беспрадметнасць або вечны спакой». У гэтым жа годзе мастак пераязджае ў Петраград, дзе становіцца дырэктарам Ленінградскага дзяржаўнага інстытута мастацкай культуры. Восенню 1930 года Малевіча як нямецкага шпіёна арыштоўвае НКУС. У турме ён знаходзіцца да снежня, а ўжо з пачатку новага года працуе над эскізамі роспісу Чырвонага тэатра ў Ленінградзе. Вызвалілі мастака ўплывовыя сябры, але аўтарытэт былога чырвонага камісара быў незваротна падарваны. Ягоныя карціны трапілі пад арышт на доўгія гады.
У 1935 годзе партрэты позняга Малевіча экспануюцца на першай выставе ленінградскіх мастакоў. Гэты паказ стаў апошнім у СССР ажно да 1962 года. А цягам усяго савецкага перыяда прызнавалася толькі адна карціна майстра – «Скача чырвоная конніца». У 1935 годзе Казіміра Малевіча не стала. І хаця сёння творы мастака ацэньваюцца ў дзясяткі мільёнаў даляраў, апошнія дні ён дажываў як жабрак у цеснай ленінградскай каморцы. Пахаванне яго суправаджалася супрэматычнай сімволікай. Чорны квадрат быў намаляваны на дамавіне, у зале паніхіды, нават на вагоне цягніка, у якім цела мастака везлі ў Маскву. Пахавалі Малевіча ў пасёлку Нямчынаўка пад Масквой. Пасля Вялікай чыны вайны месца пахавання было згублена. Цяпер мяркуецца, што яно знаходзіцца на тэрыторыі элітнага жылога комплексу. Па ўсім свеце ў мастацкіх галерэях і прыватных калекцыях можна знайсці шматлікія карціны Малевіча і аўтарскія нататкі. Самы вялікі збор твораў знаходзіцца ў музеі Стэдлік у Амстэрдаме. Самая дарагая карціна Малевіча, супраматычная кампазіцыя, была прададзена за 60 мільёнаў даляраў.